Я, Ковалёў Адамаў Ярослаў, жыву ў горадзе Магілёве, вучуся ў 38-й школе ў 6 класе. Я буду расказваць вам верш Уладзіміра Дубоўкі. Верас. Ты ляжыш у мяне на далоні, найдрабнейшая з кветак. Я пытаўся гоння, чым ты вабіш нас гэтак? Леспрыкметны да нашага вока, быццам зернятка мага, ад зямлі не расцеш ты высока і заўважыць не ўсякі. А калі расцвіцеш на ўзлессі, закрасуеш у пушчы, хараством ты тады апранешся, сапраўды неўміручы. Найдрабнейшыя кветкі ствараюць твае, Верас любімы, пекнату, што гарыць не згарае у цудоўных кілімах. Як убачу цябе, так і ўспомню пералескі, палеткі, дзе калісьці ўзяў на далонне упершыню твае кветкі.